Лвонская вайна якімі былі стасункі паміж вКл і ордэнамі таўтонцем і лівонцем Як змяніліся адносіны паміж вКл і ўсходнім суседам маскоўскай дзяржавай у першай палове 16 стагоддзя У чым былі прычыны палітычных канфліктаў паміж краінамі ў другой палове 16 стагоддзя Як ваенныя сутыкненні змянілі межы і міжнароднае становішча дзяржаў. Давайце разбірацца барараба за балтыку. У другой палове 16 стагоддзя абвастрылася барацьба за кантроль надбаллттысцім морам. Асноўнымі супернікамі за апанавання ў гэтым рэгіёне сталі Швецыя, Даія, Польшча, ВКЛ маскоская дзяржава тры апошнія краіны не мелі зручнага выхаду до да мора гэта стрымліла развіццё іх эканомікі і знешняга гандлю той хто кантраляваў балтыйскае уззбярэжжа атрымліваў і палітычныя перавагі там кожная з краін імкнулася замацаваць гэты рэгіён за сабой самай слабай з іх была лівонія іншшая назва інфлянты ці ліфляндыя якая ўяўляла сабой саюз з шасці дзяржаў сярод іх галоўным быў рыцарскі ліонскі орэн за кантроль над эканамічна развітымі землямі лівоні і яе апартамі разгарнулася асноўная барацьба военныя дзеянні былі распачаты ў студзені 1558 году маскоўскай дзяржавай Яе войсці здолелі хутка захапіць нарвву і дэрбт цяпер тарту. Узнікла пагроза захопу імі найбуйнейшых партоў балтыйскага мора рэвелля цеперталін і рэгі да таго ж частка эстонскіх зямель адышла да дані у выніку магістр ліонскага ордэна звярнуўся па дапамогу да вяліка акняства літоўскага згодна з падпісаным у выніку перамоў да гаворам ліонскі ордэн як духоўна рытарская арганізацыя прыпыніў існаванне яго землях былі створаны сведкія дзяржавы на чале з герцаямі Я разам з рыгай пераходзілі пад уладу вКл Аднак жыхары рэвеля прысягну на вернасць швецыі якая стала прэтэндаваць і на іншыя эстонскія землі вялілікі князь літоўскі і кароль польскі Жгімон II август ганы кіравання 15481572 запатрабаваў ад ласкоўскага цара Івана в жахлівага, вывезці сваявосці з лівоніі. Гэта стала прычынай таго, што цар вырашыў нанесцідар па ВКЛ. У 1562 годзе расійскія воці здзейснілі паходы на мсціслаў, шклоў, копы, Ошу і Вецебск. Чаму ўвогуле выхад да балтыйскага мора быў такі важны так? Выхада балттыска мора быў важны, Для дзяржаў, якія былі каля гэтага ў мора, у першую чаргу гэта гандаль, гэта грошы, эканоміка, парты. Хто валодае партамі, той атрымамае гэты вось гандаль, гэта вельмі вялікія піў грошы ў казну, у прыбытак дзяржавы. восьось выхад да мора, гэта гандаль з рознымі краінамі. Так гэта вельмі важна. Па гэтаму выходад да Балтыйскага мора і кантраляваць Балтыйска мора, то бо гэта вось парты, імкнуліся многія і вялікіе княства літоўская і Швецыя і масковская дзяржава вось і праз гэта пачаліся пачаліся канешне во страта полацка у студзені 1563 году амаль усё маскоўска войска на чале с царом Іваным жахлівым рушыла под полацем дабыццё горада дазваляла маскусцім войскам кантраляваць гандлёвы шлях па заходняй дзвіне і навакольнай землі. Горад быў узяты ў аблогу 60тысянай армія, супрацьстаяў гарнізон у тры з паловы тысячы чалавек, якім кіраваў полацці ваяводатаіслаў Давойна. Полацк, нягледзячы на свае памеры і багацце, быў слаба падрыхтаваны да абароны. Мацетрыкоўсці, так опісываў абарону поласка да войнана ваявода загадаў спаліць пасады і іх умацаванні чэрні і простага люду 20 тысяч замка выгнаў усё гэта было на руку царскаму войску яно змагло прыцягнуць вялікія гарматы пад самы замак страляючы без перапынку яны падпалілі замак так што сорак участкаў сцен загарэла а людзей якія тушылі замак са стрэльбаў пазабівалі Гэта зрабіла далейшую абарону горада практычна немагчымы. Калі пачалася асада горада, ён думаў, што хутчэй за ўсё хутка прыйдзе дапамога з цэнтра. так, нейкі час трэба пратрымацца. Выгнаў ён не жаўнераў, выгнаў ён проста звычайны гаражан. Калі пачынаецца аблога, то трэба карміць людзей. Ну, Зразумела, што людзі не могуць самі пайсці, дзесьці знайсці ежу і так далей гэта тыя запасы. Ён пабаяўся, што пачнецца голад. І падумаў, што калі ён выганя гэтых людзей, ім нічога не зробе, Іван жахлівы. Ну гэта ж звычайна гэта ж не абаронцах, это звычайна просто месці чы гарражане, ну што ён мог зробе. Ну Ён спадзяваўся, не ведаў, што гэта э, проста маньяк. Так што гэта злачынца, што нездарма не ён атрымаў мянушку жахлівы. Ён выгнуў гэтых людзей каб калі пачецца абла засталіся ў першую чаргу тыя людзі якія маглі б абараняць горад так ну альбо адбудоўваць і ён жа ж там пасппаліў таксама там масты прыступы вось І ваш жаахлівы сказаў просто біць артылерый і доўгі час яны просто білі з гармат па, па сценах і сцены загарэліся І так сталася што не было каму нават гэтых людзей каб і 20 тысяч было можа б яны змаглі гэтай сцены неяк патушыць і неяк утрымацца а паколькі абаронцуў было вельмі мала нават не змаглі гэтыя ўсе пажары пагасіць і горад просто не выстаяў гэта была для поцска конечношне вельмі вялікая катастрофа праз два тыдні аблогі 15 -го лютага горад здася Нягледзячы на абяцанневаа жаахлівага многія з палонных абаронцаў былі жорстка забітыя, а іншых гвалтам вывезлі ў маскоўскае царства. Каталіцкія манахі яўрэі былі забітыя, а сам горад разбураны войска вяліка акняства літоўскага высланае на дапамогу полацку было разбіта пад глыбокім згодна з умовамі часовга перамір'я войсці вакаэл не мелі права набліжацца да полацка. войны у 15641570-х годах ваенныя дзеянні аднавіліся ў наступным годзе Аднакк цяпер маскоўсці восці пацярпелі шэраг няўдач у студзені 1564 -го года у бікве на рацэ ула каля чашнікаў госсці вКл начале з гетманам мікааемем радзівілам рудын разбілі расійскія госці і спынілі іх прасоўванне углыб тэрыторы вакайл Ваенная кампанія Івана жаахлівага была сарваная. ВКл паспрабавала вызваліць полацк. Аднак спробы вярнуць горад і перанесці ваенныя дзеянні за межы дзяржавы скончыліся неўдачы. Вайна набыла зацяжны характар. У 15661569 гадах на захопленых царом земляхпаллачыны быў пабудаваны ланцуг расійскіх крэпасцяў. У адказ пачалі будаўніцтва новых замкаў і лады вКл Цяжкая вайна якая ускладнялася унутранымі супярэчнасцямі вымусіла вКл шукаць саюзнікаў адным з іх стала Швецыя якая афіцыйна абвясціла вайну россииі Аднак яе дапамогі аказалася недастаткова у 1569 годзе прадстаўнікі вКл былі вымушаны заключыць міждзяржаўную унію з польшай прывяло да з'яўлення агульнай дзяржавы рэчы паспалітай у 1570 годзе было падпісана перамір'е з Масквой якое завяршыла першы этап вайны для МаКл Ваенныя ждзеянні паміж рассіяй і швецыяй працягваліся далей Лвонская вайна атрымала назву там что як бы пачалася вайна за інфлянты за лівонію так назва ад лівонскага ордэна мы памятаем што у горарад Рга ўзнік у 12001 годзе. Гэта быў горад біску парыгі так і гэты вось біскуп у яго як бы там быў ордэн каталіцкі манасці ордэн, падобны да крыжакоў, Ттону, але мячаносцы. У іх быў на плашщах і на шчытах былі два чырвоныя мячы. Ад лівонская ордэн атрымала назву Лонія ця называлася інфлянтай, ну там шмат такіх маленькіх дзяржаўных утварэнняў. але як бы ў гісторыі мы маем цяпер назву Лскі лівонская вайна, а прагісторыя ад Лонскага ордэна. Паходы сцяпана абатуры ямзапольскае перамір'е. Ваенныя дзеянні паміж рэчу паспалітай і маскоўскай дзяржавай аднавіліся ў 1577 годзе лівонскіх землях. На гэты момант уся лівоні, акрамяРйгі і рэвелля знаходзілася пад кантролем маскоўскіх войскаў. Бараба ішла з пераменным поспехам. Пералом у вайне адбыўся дзякуючы ўдалым дзеяннем новага манарха ў рэчы паспалітай Стэфана Баторыя. Гады кіравання 1576-1586. Яго таксама называлі Сцяпаном Батуррай. Асноўнай умовай яго абрання на трон стала вяртанне захопленых маскоўскай дзяржавай зямель. Стэфан Баторыі гэта другі элекцыйны кароль. Элекцыйны кароль гэта кароль за граніцы, якога выбіла шляхта, выбіралі магнаты. Першы быў гендрых валуа, быў досыць кароткі час. А пасля яго быў Стэфан Баторыый. Стефан Баторы, у нашы про яго, яго называлі Сцяпан Батура, на беларускі маэр. Ён э, венгерскага паходжання. Гэта самы, напэўна, удалы э, з элекцыйных каралёў, які змог перамагчы ў ліонскай вайне Івана Жахлівага вярнуць полац і ўсе беларускія землі. ён ажаніўсядинанастычны шлюб з ягілонкай. Адпаведна таму што у Жімонта августа не было, сваіх сыноў наследнікаў по гэта мы як пачалі выбіраць элекцыйных каралей і он был другім вы гэтым элекцыйным караллем і самым далым і цікавыя зі што мы да гэтага з вами гаварылі што цэнтрам з'яўляўся кракаў і каралі знаходзіліся ў крак вы гэта такая сталіца баторыую вельмі падабаўся горад гародня его зараз быў там за ак квітаў та пасля яго перабудавалі у палац Стефана Баторыя так і гэта яго такая рэзідэнцыя любімая была дзе ён вельмі шмат часу праводзіў Ён сам удзельнічаў у паходах так і по гэтаму ён гэта аргументаваў для палякаў тым, што з гародні да полоцка і э, да, да фронта значна бліжэй чым ехатьхаць кракава. Па гэтаму мне тут зручней, тому што я сейчас у гэтых вось паходах. Стэфан Баторы паходзіў з семіградсціх князёёл может гэта генгрэя так э, сучасная. восьось істка таксама так ведаюць легенды ці да канца праўда, што як бы ён быў некім там далёкім сваяком чарціцкай пані батуры, якая таксама была такой, ну, такой злой такой жанчына, якая вельмі шмат забіла маладых дзяўчат. Вось такая такая крывавая панія называюць там чархціцкая паніі там э, спадарнем батуры. Бось кажу што яны якби, былі для альбо адная фамільца альбанва-за аднаго рода паходзілі князькага бо гэта была адна самая багатая сям'я у ліпені 1579 года тэфан баторыі на чале 40 тысячнага войска рушу под поласк яго задачай было вярнуць захопленыя землі і перанесці ваенныя дзеянні на тэрыторыю праціўніка маскоўскі гарнізон у полацку на працягу два дзён супраціляўся войску рэчыпаспалітай драўляныя ўмацаванні горада былі падпаленыя і 30 жніўня 1579 -го года войска стэфана баторыя вызваліла полацк і ён вярнуўся да вКл ёсць такая легенда што калі стэфан баторый ішоў у пахозе на пскол падчас ліонскай войны, то ён недалёка докшацаў затрымаўся і убачыў камень у выглядзе крыжа, помаліўся там каля гэтага каменя ну і пайшоў і перамог. Гэта такая вось легенда. Праўда, хутчэй гістарычна такая, што яны спыніліся на нейкі там невялікі пастой войска спынілася баторя і а, з валуна высеклі крыж дзеля таго каб яны моглилі помаліцца, адправить ім шу, палявую, там і застаўся яго не толькі з валуна зрабілі высеклі крышы каменны а яшчэ было напісана на лаціне кароль Стэфан баторый кругі зроблены як паказчык карлюўскай лікасці восьось гэтае такое застаецца помнікам цяпер яго перавезлі ў музеі валуноў знаходіцца ў мінску ва ўруччы восьось гэта такі цікавы вельмі гістрычны артефакт 15801581 годах войсці рэчы паспалітай замацавалі свае поспехі яны вярнулі тэрыторыі страчаны ў пачатку 1560х годдоў і пачалі займаць землі маскоўскай дзяржавыераможны паход стэфанаабаторыя быў спынены няўдалай пяцімесячнай аблогай пскова дахоп харчаванні боепрыпасаў стомленасць ад вайны ў самой рэчы пасплітай вымусілі караля пайсці на перамовы планы далейша паходу на ноўград і маскву так і не былі рэалізаваны рэч паспалітыя выйшла пераможцай з лівонскай вайны у студзені 1582 года пасля доўгіх перамоў паміж рэч паспаліты і расійскай дзяржавы было падпісана ямза польскай перамір'я на 10 гадоў да вКл вярнуўся полацск паспалітай таксама замацавала за сабой паўднёвую частку лівоні з рыгай канчаткова лівонская вайна завяршылася заключэннем перамі'я ў 1583 годзе паміж швецыя і маскоўскай дзяржавай шведы атрымалі паўночную частку сучаснай эстоніі у далейшым прэтэнзіі рэчы паспалітай швецыі і маскоўскай дзяржавы на влоданне ўсімі ліввоскімі землямі стануць прычынай шматлікіх войнов Вайна значна змяніла расстаноўку палітычных сел ва ўсходняй Еўропе з'явілася но дзяржаўна тварэнне рэч паспалітае Маскоія была значна аслаблена яна страціла ўсе занятыя землі і выхад да Балтыйскага мора Пацярпелі многія раёны абедзвю дзяржаў а іх памежныя землі абязлюднілі Аднак далучэння новых тэрыторый даВКЛ прыбрала перашкоды для руху па заходняй дзвене выніку аб'ём знешняга гандлю беларускіх зямель павялічыўся ў тры разы. Гэта у далейшым паспрыяла іх паспяховаму эканамічнаму развіццю. Дзе як можна ушнаваць памяць пра ліонскую вайну Я думаю што гэта трэба паставіць помнік у горадзе полацку, тому што полацка гэта горад які найбольш пацярпеў падчас ліонскай вайны, калі яго захапіў Іван чаёр жахлівы, Ён яго цалкам знішчыў. Такі зрабіў ты генцыд гараджанмессцічаў гэтага горада. А калі мы вось так чытаем успаміны, колькі там людзей было забіта, хоць ён паабяцаў да войне ваяводзе горада, што калі яны здадуць горад, то ён адпусціць людзей, ну толькі закопіць горад восьось не будзе чыніць чыніць расправы над гараджанамі. А ўсё каталіцкае духавенства. усіх габрэяў, а іх было немалое жыло на той часу полацку. Уусх начыста пазабівалі, шмат месцічаў таксама забілі вельмі вялікую колькасць адправілі у Москву вось вывезлі то бок яны знішчылі горад ёсць тэорыя но думка што падчас падчас захопу яны нават знішчылі поласці летапіс Ч усё быў наш летапіс таксама яны яго магчыма знішсцілі ёсць таксама такая легенда можна ўжо сказаць крыж святой фасіні полацкай таксама а того як горад узялі яго вывезлі у москву Давана грознага і ён яго ўзяў ён ж быў такі вельмі набожны так ён быў ну, хворрад чалавек псіічна але его у яго, яго такая вот гіпернабожнасць была Вось і ён гэты крыж калі ўзяў у рукі для яго так, была такая святыня наш такойсь гэты яго глядзеў але калі перавярнуў гэты крыж то там былі напісаны пралёны да таго чалавека хто яго скрадзе гэты крыж Ну, і кажужа ты ён так спалохуўся быў вельмі но ну, такі як бы чалавек які верыва ўсе гэтыя э, прадказанні праклёны і ён сказаў усё за ласка забярыце завесіць назад у полац хай застаецца там восьось шкада что такія людзі не з'явіліся пачас другой святнай войныны і те скралі крышы невядома дзе ён зараз знаходзіцца Вось а, ну восьось у полацкутреба у поласку канешне поставіць помнік гэтай гэтай гэта страшнай страшнай падзеі каб яна як бы людзі у паўглядзелі, узгадавалі і як бы ніколі гэтага зноў не адбылося.